Вітаю ўсіх. Сёння мы паразмаўляем пра феномен беларускіх калгаснікаў. Феномен, які з'явіўся ў 20 стагоддзі і шмат у чым перадвызначаў беларускую гісторыю. Госцем у студыі з'яўляецца Анна Энгелькінг, вядомы польскі даследчык, аўтар кнігі, прысвечанай беларускім калгаснікам. Вітаю. Дзякуй за запрашэнне. Ніякіх такіх размоў з зацікаўленымі людзьмі, з фігурантамі падзеяў раней не было. Мая кніга — першы такі твор насамрэч, таму што гісторык працуе на архіўных крыніцах, дакументах, а архівам этнографа з'яўляецца памяць і гісторыі людзей, з якімі ён размаўляе. І сапраўды, гэта было этнаграфічнае даследаванне, якое вялося на працягу 18 гадоў. З 1993 па 2011. Кніга выйшла ў 2012 годзе. Доўгі перыяд, так, заняла гэта даследаванне, як вы сказалі, амаль што 2 дзесяцігоддзі у выніку. Але ці цяжка было дамаўляцца на інтэрв'ю? Таму што беларускія сельскія жыхары лічацца дастаткова закрытымі, асабліва для людзей звонку. Ці былі з гэтым праблемы? Цікавае пытанне, таму я і усміхаюся. Так, таму што ўсё з дакладнасцю наадварот. За ўсе гэтыя гады, за некалькі дзесяткаў знаходжання ў розных вёсках, са мной здарылася літаральна аднойчы, што нехта не пагадзіўся размаўляць. І агульнае ўражанне такое, што людзі вельмі адкрытыя, вельмі добразычлівыя. У параўнанні з тымі даследаваннямі, якія мы праводзім у Польшчы, дзе трэба дамаўляцца на гутарку, тут са мной такога не здаралася. І мы насамрэч рэдка дамаўляліся размаўляць. Мы толькі прыязджалі ў вёску. Мы часта жылі ў вёсках, гасцявалі ў людзей, хадзілі па вёсцы, грукаліся ў хаты, сустракалі людзей на лаўках. І гэтыя размовы цяклі самі па сабе. Асноўная думка, як мне падаецца, у кнігі думка дастаткова спрэчная. Адразу скажу, што яна мела дыскусіі ў беларускай акадэмічнай супольнасці, сярод гісторыкаў і сярод сацыолагаў, прадстаўнікоў палітычных навук, таму што фактычна гэта сучаснасць даследавання. Так, асноўная тэза заключалася ў тым, што калгасы шмат у чым захавалі традыцыйныя структуры. Так, вось гэтыя архетыпы ці пэўныя мадэлі паводзінаў, ментальныя мадэлі, якія былі характэрны для беларускай вёскі да індустрыялізацыі, урбанізацыі і калектывізацыі, яны былі фактычна мігравалі ў сучаснасць. Так? Скажем, адносіны паміж панам і мужиком, адпаведна паміж калгаснікам і старшынёй калгаса, адносіны паміж адукаванымі і неадукаванымі людзьмі. І ўсё гэта фактычна жыве да гэтага часу. Калі каротка, то як бы вы сфармавалі гэту тэзу і ці сапраўды лічыце, і да якой ступені, скажем, гэтыя архаічныя структуры, яны характэрныя для сучасных калгаснікаў, ці прынамсі калгаснікаў, якія жылі ўжо ў 21 стагоддзі, з яго пачаткам. Трэба сказаць, якімі людзьмі былі нашыя суразмоўцы. Гэта мяжа 20 і 21 стагоддзяў. І людзі, з якімі мы размаўлялі, у асноўным старэйшага пакалення. У асноўным з 20-х і 30-х гадоў. Гэта людзі, якіх сёння ўжо няма ў жывых, жывыя іх унукі.
Ну так, то есть это значит, мы больше вядзем размову про 20-е стагоддзе, так, чым про 21-е, тому што досвед сацыяльных гэтых людзей гэта перш за ўсё вот крыху даваенны час, але в асноўным гэта ўжо пасляваенны. Так, то są ludzie, którzy Так, гэта людзі з заходняй Беларусі, якія асабіста зведалі калектывізацыю. Гэта іх аўтабіяграфічныя ўспаміны. Але цяпер, з пункту гледжання гэтай архаічнасці, на мой погляд, тут нам адчыняюцца такія ментальныя, доўгатэрміновыя структуры. Тут гаворка ідзе пра вобраз свету, пра пэўныя паніційна-моўныя катэгорыі, якія выкарыстоўваюцца. Гэта можна паказаць, напрыклад, згадаўшы слова «паншчына». Я ведаю, што шмат хто называў калгаснае становішча ўсю калгасную структуру паншчынай. Ці гэта як пры паншчыне. Знаходзіцца чалавек, які кідае нас на працу, а мы працуем бясплатна. Робім гэта бясплатна. Так было пры паншчыне, так ёсць і сёння. Але адкуль яны ведаюць пра паншызм, тому што сама паншчына была адменена ў 60-е гады 19 стагоддзя. Это далёка да таго, як яны нарадзіліся. Я таксама шмат разоў задавала сабе гэтае пытанне. Я думаю, што яны ведаюць гэта з розных крыніц. Я маю на ўвазе, напэўна, адной з крыніц была школа і адукацыя. Савецкая адукацыя. Так, але вытокам была яшчэ і памяць, якая перадаецца ў вёсцы. І сама семантыка гэтага слова, бо паншчына — гэта нешта звязанае з панам. Слова «пан» не знікла, і жыве яно як у заходняй, так і ў ўсходняй Беларусі. А гэта калгазныя паны кіруюць намі. І паншчына не абавязкова мае такое значэнне, каб свядома думаць пра яго як пра працяг таго, што некалі існавала. Не. Гэта разумеецца комплексна, як нешта звязанае з панамі. Дзе панская ўлада, дзе паны пануюць. Гэта паншчына. І ты, чалавеча, падпарадкоўваешся гэтай уладзе. І так успрымаюцца адносіны ў калгазе паміж людзьмі і кіраўніцтвам. Людзям няма чаго сказаць. Як можна было папісаць стаўленне калгаснікаў да кіраўніцтва калгасу? То есть наколькі яны ўвогуле гэта лічылі сваім? Ці это было цалкам для іх нешта чужое? Людзі самі пра гэта гаварылі, самі пра гэта казалі. Па-першае, казалі, калі вы пыталіся ў іх проста пра жыццё. Што важнае было і гэтак далей, то калектывізацыя была першай тэмай. А па-другое, іх паўсядзённае жыццё, іх функцыянаванне тут і цяпер. Іх жыццё праходзіць у калгасе. І гэтыя калгасныя пытанні ўзнікалі ў кожнай размове, ці амаль у кожнай размове. І я вельмі хутка зразумела, што гэта тая тэма, якой павінен займацца этнограф. Таму што этнограф ці антраполаг павінен займацца справамі важнымі для людзей, а не тым, што ён прыдамляе ў кабінеце, што ён будзе задаваць там нейкія пытанні. Так што гэтая тэма, якую мне суразмоўцы, нашыя суразмоўцы, самі паклалі на стол. І гэта было маё здзіўленне і, насамрэч, пэўны шок. Першы шок, пачынаю з першага шоку. Таму што людзі казалі, павінен быць калгас. Як жыць без калгаса? І гэта для нас было шокам. Таму што калгас, на наш погляд, гэта прыгнятальная установа.
I na pewno ci wszyscy kołchoźnicy І, канешне, усе гэтыя калгаснікі chcieliby, żeby odzyskać swoją ziemię i хацелі б znowu вярнуць stać сваю się зямлю і зноў стаць самастойнымі гаспадарамі. A tymczasem słyszymy А між тым мы чуем, што павінен быць калгас. I orientujemy się, że im І мы разумеем, jest што ім у гэтых калгасах можа быць może nie jakoś было не szczególnie асабліва dobrze, добра, chociaż niektórym dobrze. хоць некаторым і Ale было. jest im normalnie. Але атрымліваецца, Oni są do для tego іх гэта нармальна. przyzwyczajeni. Яны прывыклі, і яны не хочуць ніякіх зменаў. Чаму калгас стаў таким важным і комфортным, звыклым для беларускіх сялян? Вот чаму для палякаў ён не стаў, як вы сказалі, так? А вот для беларускіх сялян неяк гэта стала это нормай. Да? Вот у чым, як гэта самі людзі тлумачылі, і на чым, власна, гэта пабудавана? To trzeba widzieć na osi czasu. Гэта tрэба бачыць на восі часу, бачыць у часе. Oczywiście sama kolektywizacja. Таму што, вядома, сама калектывізацыя — гэта wywłaszczania chłopów z ich własności. працэс адбрання сялянскай маёмасці і арганізацыі гэтых буйных дзяржаўных прадпрыемстваў, No, nominalnie, nie państwo. намінальна не дзяржаўных, а насамрэч дзяржаўных. Гэта была траўма. To była trauma na wschodzie Białorusi łączyła. А ў ўсходняй Беларусі гэта было звязана, напэўна, з большым тэрорам, чым у заходняй Беларусі. Ale w zachodniej Białorusi tak samo, przecież i wywóz. Але ў заходняй Беларусі былі дэпартацыі, тэрор і страх. I А сёння, калі яны пра гэта кажуць, яны плачуць. wracają te wszystkie emocje. Усе гэтыя эмоцыі вяртаюцца, і Jak opowiadają o pierwszych latach тады, kołchozu, калі кажуць пра першыя калгасныя гады, калі быў голад, kiedy калі працавалі запалкі nie і dostawali, не атрымлівалі заробку. dostawali tylko Толькі trochę крыху ziarna. збожжа атрымлівалі ў канцы года. Oczywiście ta Канешне, pamięć гэтая trwa, памяць to są жыве. straszne lata, І гэта страшныя takiego гады. kołchozu i takiego życia. Такога калгасу і такога жыцця ў перспектыве ніхто не хоча. Але Czasy się zmieniały. час мяняўся, змянялася эканамічная сітуацыя, Stopniowo і паступова ўсё наладжвалася. Było coraz lepiej. W У 60-te latach zaczęto калгаснікам пачалі выплочваць заробкі, pensje, а потым і emerytury. пенсіі. Oni wspominają Яны ўспамінаюць брэжнеўскі перыяд як залатыя гады, kiedy się tak калі dobrze так żyło, добра жылося. wszystko było i wszystko było tak. Усё было і ўсё танна. Już właśnie wtedy w kołchozach Таму ў калгасах ужо можна было жыць. Як яны кажуць, можна было выжыць. Już nikt nie głodował. Ніхто ўжо не галадаў. Już się jakoś rozżyli. Сяк так пашырылі прысядзібныя ўчасткі. Mogli uprawiać bez ograniczeń. Можна было без абмежаванняў вырошчваць збожжавыя культуры Prawda, plony, które і атрымліваць з іх нейкі ўражай, які часам прадавалі ў горадзе і гэтак далей. Гэта было прыняцце гэтай сістэмы. Akceptacja tego systemu. Прызвычаіліся, прыстасаваліся. Adaptowali się do tego. To z jednej strony jest ten З аднаго боку adaptacji, ёсць гэты працэс z drugiej адаптацыі, strony а з іншага myślę, боку, że to, co leży trochę głębiej, я думаю, што крыху глыбей ляжаць фундаментальныя каштоўнасці, wartości, zasadnicze, fundamentalne wartości, które są wspólne i dla агульныя для людзей, для кіраўніцтва, для сялян і chłopa i dla pana. паноў. To znaczy to, żeby ziemia Гэта значыць, rodziła. каб зямля пладзіла, зямлю Ziemia трэба musi być апрацоўваць, rodziona, ziemia musi rodzić, зямля павінна ziemia радзіць, musi dawać зямля chleb. павінна даваць хлеб, To jest і гэта wspólny агульны interes, інтарэс, którego які nikt ніхто не ставіць пад сумнеў, так? Da? Начальство по своему Кіраўніцтва żeby ziemia па-свойму імкнецца апрацоўваць зямлю, wkładają w pracę, а сяляне całą swoją укладаюць у яе energię, апрацоўку ўсе uprawiając сілы. tą ziemię. I jednym i drugim zależy na Абодва дбаюць пра хлеб, пра хлебаробства, і гэта іх аб'ядноўвае. Z biegiem lat wytworzyła З гадамі się склаўся taka своеасаблівы symbioza калгасны сімбіёз. kołchozowa. Ludzie mówią, Людзі кажуць, мы дапаможам калгасу, калгас дапаможа нам. Ну і таму што калгас там дае, не ведаю, сена для кароў. Праўда, розныя рэчы. różne rzeczy. Ну, розныя сацыяльныя рэчы таксама там.
szkoły. Вядома, вядома. Tego jest całkiem sporo. Вядома, тыя калгасы ўжо не былі такімі беднымі, як у тыя першыя гады. Jest tak, że ludzie Праўда, людзі любяць свой калгас, але яны таксама атаясамляюць сябе са сваім калгасам. identyfikują się. Oni mówią, Яны ідэнтыфікуюць сябе, my z Rosji. кажуць, не ведаю, мы з Расіі. Калі я пачула гэта ў першы раз, у мяне быў такі момант: пачакайце, але вы з Беларусі. A to jest taki kołchos. А гэта вялікі калгас пад Лунінцам, які называецца Расія. Jak się jedzie szosą, to Калі едзеш па дарозе, відаць шыльды калгаса Расія. kołchoz Rosja. Мы з Расіі. Можно сказать, что 60-е, 70-е годы были переломными. Я б так сказала, так. Гэта вынікае з таго, што гавораць людзі. Што вот, то есть, спачатку гэты лад, які быў створаны тэрорам і гвалтам падчас калектывізацыі, пасля пэўнай такой вот паўзы, там 40-е, 50-е гады, калі была проста стабілізацыя пасля вайны, уже ў 60-70-е гады за кошт таго, што адбыўся рост узроўню жыцця, прыбыткаў калгаснікаў, яны проста прынялі гэтую сістэму як камфортную і карысную для сябе. Так. А як часта можна было пачуць думку, што ўсё-такі варта было б сялянам вярнуць зямлю. Вот вы на пачатку сказалі, што гэта абсалютна такая не дамінуючая была думка, але ці сустракалася гэта, да? Таму што гэта ў пэўнай ступені было б лагічна, асабліва калі захоўваецца памяць пра калектывізацыю і колькі праблем яна прынесла, да, і гэтым людзям, і іх сваякам. Tak, to się spotykało oczywiście. Так, здаралася, канешне, але не часта. Nie tak, na pewno o wiele rzadziej niż Пэўна, не нашмат радзей, чым чакаў бы стэрэатыпны паляк, który wyrósł w takim які вырас у такім сацыяльна-культурным асяроддзі, no właśnie kołchozy są у якім калгасы лічацца чымсьці жахлівым. I w Polsce, która У Польшчы, якая ганарыцца тым, што ў рэшце рэш не было калектывізацыі і што атрымалася яе не праводзіць. Тут былі створаны саўгасы. Але гэта не было экспрапрыяцыя сялян. Яны толькі ствараліся на былых маёнтках. Okay. І тымі саўгаснікамі засталіся людзі, якія проста прыехалі з усёй краіны працаваць як сучасныя парабкі. У Беларусі, так асабліва ў старэйшага пакалення, асабліва мужчын, тых, хто перажыў калектывізацыю дарослымі, яны вельмі, прынамсі, у такой вуснай форме казалі, так, што калі б мне давалі, я б взяў зямлю. Ну, калі такое кажа 80-гадовы чалавек, вы ж ведаеце, што нават калі б далі, то ўжо, напэўна, не было б сілы. Але, нягледзячы на гэта, мы сутыкаліся, але даволі рэдка сітуацыямі, калі яны былі ў прыватных руках. Гаспадарка на зямлі, арандаваную ў калгаса, бо такія магчымасці з'явіліся ў 90-е гады. Каб можна было браць у арэнду. І я ведаю адну такую гаспадарку ў заходняй Беларусі. На Палесе таксама сутыкаліся розныя, скажам, садаводчыя гаспадаркі. Такія, як вырошчванне клубніц, напрыклад. А ці ёсць нейкая заўважная розніца рэгіянальная вот у ўспрыняцці калгасаў? Ну, я маю на ўвазе, ці ёсць розніца паміж заходняй і ўсходняй Беларусю, ці, можа быць, Палессем, вот, ці можна нешта так, ці вот ваше даследаванне фіксавала некае такое адрозненне? Калі казаць пра падыход да калгасаў, стаўленне да калгасаў, то гэта ў асноўным пра разуменне сваёй пазіцыі, разуменне працы.
ma różnic regionalnych. Тут няма рэгіянальных адрозненняў. Ёсць розніца ў гісторыі калектывізацыі паміж усходам і захадам. Ну, гэта вынікае з гістарычных фактаў. Фактычна, у калгасным наратыве ўсходняя Беларусь перажыла калектывізацыю двойчы. Па-першае, на мяжы 20-х і 30-х гадоў, а потым адразу пасля вайны. Таму што немцы калгасы разганялі, і быў перыяд не зусім зразумелы, але вярнулася савецкая ўлада і другая калектывізацыя. Яны памятаюць так. Але сам ментальны склад, спосаб мыслення, спосаб функцыянавання, я бы не сказала, што ў гэтым плане ёсць адрозненне. А ці можна назіраць розніцу вось па гэтым пытанні паміж мужчынамі і жанчынамі ці прадстаўнікамі розных генерацый? Ці таксама ўсё вельмі маналітна і аднастайна? Я б тут хутчэй гаварыла пра дэмаграфічнае становішча вёскі. Бо відавочна і на ўсходзе, і на захадзе, што ў гэтым найстарэйшым пакаленні ёсць перавага жанчын. Па-першае, вядома, гэта вынікае з таго, што, паводле статыстыкі, мужчыны жывуць менш. Але тут найперш гэта пра наступствы вайны. Была прыкметная група ўдоў, якія ўдавелі ў час вайны маладымі і засталіся з малымі дзецьмі. Але была таксама, асабліва ў заходняй Беларусі, група адзінокіх жанчын, бачная ў кожнай вёсцы, якія ніколі не выходзілі замуж. Таму што хлопец ішоў на вайну ў 39-м ці 41-м годзе, і ўсё. А з вайны не вярнуўся. А яна адзінокая калгасніца, дык пакуль не памрэ. І сапраўды, такіх жанчын, такіх суразмоўніц у нас было шмат. Прычым сярод суразмоўцаў відавочная перавага жанчын. Хаця, вядома, былі і мужчыны. Сярод мужчын былі фантастычныя суразмоўцы, такія фактычныя, прагматычныя, ашчадныя. Бо, як мне здаецца, адна з найважнейшых высноў майго даследавання прызнанне ролі ўзору добрага гаспадара. Добры калгаснік, інакш кулак. Гэта асобная мадэль, якая ўвасабляе ў сабе ўсе найважнейшыя каштоўнасці для сялянскага і постсялянскага або калектыўнага этусу. І было ў мяне не менш за дзясятка суразмоўцаў, якія спрабавалі сёння ў гэтых калгасных умовах на сваіх прысядзібных участках, а то і арандуючы гектар зямлі, быць такімі добрымі земляробамі. Гэта вельмі традыцыйны, але архаічны ўзор. На старым палесе яго назвалі гаспадаром-архетыпам. Ён павінен быць багатым, у яго шмат зямлі, у яго вялікая сям'я, ён патрыярх, ён забяспечвае сваіх сыноў, ён тут галоўны. Гэта, насамрэч, паўсакральная фігура гэтага добрага гаспадара. У сюжэтах пра калектывізацыю вельмі важным з'яўляецца матыў кулацтва, які тут падаецца якраз наадварот, чым у савецкай прапагандзе. То есть станоўчы вобраз. Ах так, вядома, яны знішчалі лепшых земляробаў, самых працавітых, тых, хто меў найпрыгажэйшае збожжа, тых, хто меў найбольш жывёлы. Ён быў рабацяга, і яны яго забіралі. Кулака там не было, ён быў добры гаспадар. А як, можа быць, гэтыя людзі бачылі
будучыню, да? То есть вот мы рэканструявалі гісторыю калгаснага ладу, да, у іх свядомасці. Гэта спачатку траўма, потым, ну, можна сказаць, росквіт, да, у 60-е, 70-е гады, потым нейкае все-таки зніжэнне, так? Ну, калі яны звяртаюцца да гэтага як да ідэалу, то значыць зараз адчуваюць сябе не настолькі устойліва, упэўнена. А як гэтыя людзі бачылі будучыню вось гэтага калгаснага ладу, што яны думалі пра вот перспектывы уласна гэтай сістэмы, што яны хацелі для сваіх дзяцей, напрыклад? Дакладна. Тут склалася парадаксальная сітуацыя, якая яшчэ раз паказвае нам, што калгас, хоць мы да яго і прывыклі і прыстасаваліся, зусім не ідэал. Таму што мы хочам для дзяцей, каб нашыя дзеці атрымлівалі адукацыю і ехалі ў горад. І так усе кажуць. І гэта звычайная практыка. Усё зраблю, толькі б дзеці з калгаса выйшлі. Так, вядома, гэта ёсць у пласце дэкларацыі, але таксама бачна ў рэальнасці. Моладзі ў вёсках няма. Нават калі мы пачалі даследаванне ў 93-м, памятаю, вёсца папярня каля Ліды была школа, і мы ў гэтай школе. Я не памятаю, што менавіта, але ўсё роўна я была з вучнямі гэтай школы, і было шмат дзяцей, і гэтак далей. А калі мы прыехалі туды пасля 2000 году, школу закрылі, і 3 дзяцей, якія засталіся ў вёсцы, на аўтобусе ездзілі ў школу ў цэнтр калгаса. І так гэта выглядала ва ўсіх вёсках. То есть пры тым, што яны мелі ідэнтычнасць такую звязаную з калгасам, мелі нейкія, прынамсі вы пра гэта ўзгадвалі, нейкія сентыменты да свайго калгасу, да якога яны прывязалі, а будучыню сваёй сям'і, сваіх дзяцей яны ў гэтых калгасах не бачылі. Так, яны бачылі будучыню такой. А чаму? Як яны гэта тлумачылі, ці як можна рэканструяваць іхняе стаўленне да гэтага? Я не думаю, што я памятаю, каб яны тлумачылі гэта наўпрост. На практыцы і ў жыццёвых стратэгіях было бачна, што стратэгія заключаецца ў тым, што я тут, пакуль не памру. То есть няма куды падзецца. Я памру ў гэтай хаце, дзе жыву. Я нарадзіла і вырашчу гэтую бульбу, гэтую моркву, гэтых свіней, каб дзецям даць, бо ўсё гэта дзецям горад ідзе. Да таго ж на дапамогу прыходзяць дзеці. Гэта ўзаемна. Але я не хачу, каб дзеці працавалі так цяжка, як мы. Нягледзячы на любоў да зямлі, і хоць яна патрэбна, аднак гэта вельмі цяжкая праца. Але чаму яны, напрыклад, не хацелі, каб іх дзеці сталі старшынямі калгасу, ці там аграномамі? Я нікога такога не сустракала. Нікога. А чаму? Таму што стаўшы аграномам ці старэйшым у калгасе, станеш панам. Але яны не хацелі станавіцца панамі. Ці, прынамсі, не хацелі, каб іх дзеці станавіліся панамі. Такімі панамі? Панамі ў калгасе? Не. Панамі ў горадзе? Так. Ды таму што пан той, хто галавой працуе. Ён можа быць службовай асобай, можа быць, я не ведаю, у краме, ён можа працаваць у бальніцы. Так, як гэта можна патлумачыць? Чаму яны не хацелі вот у сваёй супольнасці, у сваёй вёске станавіцца панамі, а за лепшае лічылі міграцыю, у гарады. Прежде за ўсё, конечно, мы тут вядзем размову пра іх дзяцей.
Ta cała historia Вся гэтая гісторыя вельмі амбівалентная, і стаўленне да працы амбівалентнае. Стаўленне да калгасу, вядома, амбівалентнае. Змяняецца з часам, але амбівалентнае. Так што і тут ёсць гэтая амбівалентнасць. Таму што з іншага боку я казала, што дзяцей ужо няма, моладзі няма. Але не тое, што яе ўвогуле няма. Вядома, ёсць, але іх не шмат. Не тое, што ніхто з дзяцей не застаецца ў вёсцы. Нехта застаецца, але пераважная большасць пакідае вёску. І гэтае адчуванне вельмі цяжкай, знясільваючай працы. Яны не хочуць такой працы для сваіх дзяцей. У паноў лёгкая праца. Ну, а ці можна яшчэ гэта патлумачыць тым, што верагоднасць стаць старшыней калгасу практычна нулявая была для саміх калгаснікаў. І што для таго, каб дасягнуць чагосьці, ўсё адно трэба было ехаць у горад, і каб толькі пасля гэтага ці прызначылі там неяк зверху. І так, і не. Таму што цяпер я думаю пра калгасных старшынь, якіх я сустракала, і ўсе яны былі выхадцамі з вёскі. Гэта былі людзі не з гарадоў, але звычайна з іншых рэгіёнаў. Яны былі не адсюль. Яны не былі мясцовымі. Часта там праз шмат гадоў гэта ўжо быў, вядома, наш кіраўнік. Але ён прыехаў з іншага кутка Беларусі. А як вы асабіста бачыце будучыню гэтых структур ментальных, сацыяльных, якія былі створаны каля беларускіх калгасаў? Ці гэта ўжо ўсё памірае, сыходзіць разам з той генерацыі людзей, якія гадаваліся пасля вайны? Ці ўсё-такі тут можна чакаць нейкую пераемнасць? Я бы глядзела на гэта з пункту гледжання каштоўнасцяў. То бок, якія каштоўнасці з'яўляюцца фундаментальнымі элементамі культуры беларускага селяніна. Фундаментальнымі элементамі калектыўнай ідэнтычнасці калгаснікаў. Я б казала пра працу. Я б казала пра годнасць, якая прыходзіць з працай. Я б казала пра жыццё і выжыванне. Яны ў цэнтры. Чалавек, які з'яўляецца чалавекам. Як яны кажуць, Бог стварыў людзей, каб былі людзьмі, каб былі добрымі, каб рэалізоўвалі гуманістычныя каштоўнасці. Таму жыццё, чалавек, праца, годнасць. І цяпер, калі мы паглядзім на беларускую рэвалюцыю 20-х гадоў, я лічу, што гэтыя каштоўнасці тут адыгрываюць сваю роль. Гэта значыць, што традыцыйныя старыя каштоўнасці сялянскага этасу сёння ўбудаваныя ў беларускі нацыянальны сцэнар. Гэта беларускія каштоўнасці. І ў гэтым сэнсе ёсць працяг сучаснага ўзору сялянскага жыцця. Вельмі прыгожы ўзор. Дзякуй. Можа, яшчэ нешта хочаце дадаць ад сабе? Калі я пісала гэтую кнігу, у мяне было вельмі моцнае адчуванне, што гэта не мая кніга. Хаця яна з'яўляецца маёй у тым сэнсе, што я яе пішу. Але яе ніколі б не было, калі б не людзі, з якімі я размаўляла. Дык я заўсёды разумела, што сааўтары гэтай кнігі калгаснікі. Таму што яны далі мне нешта, яны мне далі свае гісторыі. Таму цяпер, калі кніга выйдзе па-беларуску,
to będzie Гэта будзе своеасаблівым вяртаннем да гэтага дару. oddanie tego daru. Ona Ён зможа дагрукацца да дзяцей, унукаў, праўнукаў таго пакалення, з якім я размаўляла. tego pokolenia, z którym ja rozmawiałam i jestem ciekawa, І мне цікава, наколькі яны ўбачаць у ім, w tej opowieści у гэтай гісторыі сваіх бабуль і дзядуль, бацькоў і, магчыма, сябе ў нейкім аспекце. aspekcie, na ile siebie w tym Наколькі яны ў гэтым апынуцца ці не, odnajdą, яны будуць пра гэта дыскутаваць. będą dyskutować. А як рэліквіі будуць стварацца новыя кнігі і іншыя падыходы. Дзякуй вялікі. Ну і тут я хацеў бы таксама узгадаць, што рыхтуецца выданне перакладу гэтай кнігі на беларускую мову. Яна стане значна больш даступнай для беларускага чытача. Дзякуй яшчэ раз. Dziękuję bardzo, wielkie dziękuję.